Данилов Станислав, 6 клас, 35 школа, Ригор Бородулін, вірш батьку. Я вийшов ти, і в гэты раз мяне спаткаюсь паднесці рэчы. Для весніц толькі зноў твой вяз крануў галінкамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які, скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог тебе ў 44-м летом колоны ні адной не мог я пропусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць «Сынок!» ускрыкнуць радасна. Тата! Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег. Домоў вярнуліся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае «Прыедзе». Калі ўкрыўдзе мне сябры, гразіліся падчас бацькамі. Тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я, усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці маладосць, глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось наша ўся сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.